6 жніўня ў Беларусі пачне дзейнічаць новы від сацыяльнай дапамогі, прадугледжаны указам нумар 240 прэзідэнта краіны аб дзяржаўнай падтрымцы грамадзян пры будаўніцтве ці рэканструкцыі жылых памяшканняў. Згодна з указам, камерцыйныя банкі таксама могуць выдаваць льготныя крэдыты, а дзяржаўная падтрымка ў першую чаргу разлічана на пагашэнне банкаўскіх працэнтаў. Але некаторыя катэгорыі грамадзян змогуць атрымаць субсідыю і на частку асноўнага доўгу. Суму дапамогі разлічаць індывідуальна, зыходзячы з метражу кватэры і складу сям'і. Першымі з 16 катэгорый ільготнікаў на падтрымку змогуць разлічваць шматдзетныя сем'і. Для Віцебскай вобласці з дзяржаўнага бюджэту ўжо выдзелены сродкі для размеркавання адрасных субсідый на жыллё. Мы провели подготовительную работу с участием Минстройархитектуры, Министерства финансов, ведущих банков, провели совещания, где были даны все разъяснительные вопросы, те, которые интересовали именно райгорисполкомов. Бюджет на Витебскую область на 2017 год выделен в размере 9 миллионов 668 тысяч. Сама працэдура атрымання субсідыі не зменіцца. Новы указ дазволіць знізіць нагрузку на бюджэт, а грамадзяне змогуць больш актыўна вырашаць свае жыллёвыя пытанні.